Калі на захадзе за блізкаю зараніцы і сон па моры ці жывёл і людзей, приход тады моя Марыся да крыніцы, як мае будна проспявае соловей. Закрыкчуць жабы, як дурныя ў чароце, як быццам болей не крактаць і мяне жыць. І пры паваленым Яновічавым плоце мы сядзем ціхенька і будзем гаварыць. Я быў у Гайнаўцы ў мінулым панядзелку, возілі з бацькаю на продаж воз гаршкоў, і даў стары мне крыху грошай на гарэлку, а я ж да ў краму шэсцішком забегу надта ў пажонтную я краму, дзе Геша вправіцца панаволавацца брам, і старгаваўшыся з валовацам Абрамам, купіў персцёнак, прыйдзе, што табе аддам. Певень заспяваў за ім другі трэці, а лампы фукнуў працэс душаны народ. Цябе ж, моя Марысю, дзесьці носяць чэрці, хай лишь прынеслі пад Яновічавы плот. Пора ісці, бо пэўна трэцяя гадзіна, вунь месяц сунуўся за крынкаўскі бальшак, і з плота я цягнуў здаровую тыніну, каб чым было мне адбівацца ад сабак.